Беларускія народныя казкі. Ад крадзенага не пасыцееш. Былі ў аднаго чалавека два сыны. Як выраслі яны, бацька сказаў: «Пора, сыны, за сталую работу брацца. Хто з вас чым хоча заняцца?» Маўчаць сыны, не ведаюць, якую сабе работу выбраць. «Ну, дык пойдзем», – кажа бацька, – «у свет, паходзім, паглядзім, што людзі робяць». Сабраліся і пайшлі. Ідуць так памаленьку, сыны да ўсяго прыглядаюцца. Думаюць, якую работу ім выбраць. Падышлі да адной вёскі, бачаць, стаіць пры канцы вёскі кузня. Зайшлі яны ў кузню, прывіталіся да каваля. Пагаварылі. Старэйшы сын нават молат у рукі ўзяў, памог кавалю нарог выкаваць. І зноў далей рушылі. Падышлі да другой вёскі, старэйшы сын паглядзеў туды-сюды, не відаць кузні у гэтай вёсцы. Вось ён і кажа да бацькі: «А чаму б і тут кузню не паставіць? Я мог бы за каваля застацца, мне гэтая работа падабаецца». Бацька зарадаваўся. Знайшоў, думае, большы сын сабе спосаб да жыцця. «Добра, – кажа, – будь кавалём у гэтай вёсцы». Паставіў ён сыну кузню. Той і пачаў кавальскую справаю займацца. Людзі яго хваляць, і сам ён сваёю работаю задаволены. А меншы сын, колькі не ходзіць, ніяк не можа работу па густу выбраць. Ідзе ён аднаго разу з бацькам каля лугу, бачыць, пасецца на лузе вол, а вёска далекавата і пастуха не відаць. «Ці не пачаць мне, бацька, валоў красці?» – кажа сын. «Работа гэта лёгкая, кожны дзень з мясам буду. Растаўсцею і сам, як вол». «Краць», – кажа бацька, – «на тое ж я цябе і ваджу, каб ты сабе які сталы занятак выбраў». Заняў сын вала і пагнаў да хаты, а бацька кажа: «Пачакай мяне пры лесе, мне трэба яшчэ ў гэтую вёску заглянуць, там адзін мой знаём жыве». Гоніць сын вала, ды ўсё азіраецца, як воўк, ці не бяжыць хто за ім. Пакуль да лесу дагнаў, дык добра так перадрыжаў, аж млосна ад страху зрабілася. Пачакаў ён на ўзлеску, пакуль бацька вярнуўся, і пагналі разам вала да хаты. Зарэзалі дома вала, знялі шкуры ды пачалі варыць свежаніну. Наварылі, бацька кажа сыну: «Вось што, сынку, давай знімем меркі і паглядзім, хто з нас ад гэтага вала пасыцее». Узяў ён шнурок, змераў шыю сабе і сыну і завязаў вузельчыкі. Селі за стол. Бацька есць спакойна, а сын усё на дзверы паглядае. Ці не ідзе хто вала шукаць? Забрэша сабака, пройдзе ці праедзе хто. Сын адразу ж за мяса ды ў каморку хаваецца, а ў самого рукі і ногі дрыжаць. І пайшло так дзень за днём. З'елі нарэшце таго вала. Бацька кажа сыну: «А цяпер давай шыі мераць. Хто з нас пасыцеў?» Памералі, дык у бацькі шыя удвая патаўсцела, а ў сына удвая патанела. Дзівіцца сын: «Чаму гэта так?» «Бо ты еў крадзенага вала», – кажа бацька. «Дык жа і ты крадзенага еў». «Не, я заплаціў за вала гаспадару і еў як свайго, таму я і пасыцеў. А ты, як сядзеш за стол, дык страх адразу на шыю скок і душыць. Праз гэта яна і худзее. Ад крадзенага, брат, не пасыцееш». Ну, мараль гэтай казкі кожны знойдзе сам. На маю думку, яе можна адлюстраваць адной простай фразай: «Ашуканствам свет прайсці можна, але назад не павернешся». Бом-бом. Гадзіннік адзначае, што ўжо час. А час чаго? Мы не ведаем. Ну, гэта падаецца, ён 9 раз так будзе цяпер біць, так?